Грошай Лукашенко не будзе прасіць у Пуціна, а санкцыямі яму з Расіяй не трэба парыцца. Ёсць пытанне важнейшае, чым грошы. Гэта пытанне бяспекі і абароны нашай дзяржавы. Гэтае пытанне ён абмяркуе падчас спаткання з Дмітрыем Медведзевым. Такія заявы сёння зрабіў незаконны кіраўнік Беларусі за некалькі дзён да спаткання з Уладзімірам Пуціным. Я запрасіў палітолага Паўла Усава абмеркаваць гэтыя словы. Добрый дзень, Павел. Добрый день. Ну вось першае пытанне дазволь пра пытанне бяспекі. Увогуле нетыповы фармат спаткання Лукашэнкі з Дмітрыем Медведзевым, намеснікам старшыні Рады бяспекі. Яны будуць абмяркоўваць пытанні бяспекі і абароны. Што гэта за пытанне бяспекі і абароны? Гэта што, вяртаецца пытанне расійскай вайсковай базы ці нейкай іншай расійскай прысутнасці вайсковай Беларусі? Ці што? Ці гэта проста рыторыка нейкая? Ну, гэта адна з тых праблемаў ці аспектаў, які, напэўна, будзе абмяркоўвацца. Я ўпэўнены ў тым, што падчас сустрэчы Пуціна і Лукашенка абмяркоўвалася пытанне размяшчэння вайсковай базы як адна з коштаў ці аплатаў за расійскую падтрымку, а на сённяшні момант, безумоўна, Масква патрабуе, яна бачыць, што Лукашенко ўдалося нейкім чынам стабілізаваць сітуацыю, таму яна будзе патрабаваць аплаты за тое, што яна падтрымала і грашыма, і палітычна, і на міжнароднай арэне Лукашенка. Таму пытанне вайсковай базы – гэта меншы кошт, які Лукашенко можа заплаціць Пуціну ці Расіі за падтрымку. Я думаю, што, безумоўна, гэтыя праблемы, гэтыя аспекты, звязаныя з размяшчэннем вайсковай базы, будуць абмяркоўвацца з Медведзевым, але не гэтае асноўнае пытанне, якія будзе Лукашенко падымаць у Расію, бо ён едзе менавіта за грашыма. І падымаючы вось гэтую звычайную рыторыку, якая датычыць бяспекі саюзнай дзяржавы, ён жадае ізноў бяспеку прадаць за грошы, не даючы Расіі тыя кошты, тыя аплаты, якія Пуцін патрабаваў ці патрабуе зараз ад Лукашэнкі. Павел, што тычыцца санкцый, Лукашенко забіў таксама вельмі дзіўную такую заяву пра санкцыі, маўляў, чаго мы парімся, мы можам цалкам сябе забяспечыць. Это што значыць? Лукашенко рыхтуе Беларусь да большых санкцыяў заходніх супраць ягонага рэжыму, ці не? Ну, дадзеная вось праблема, якую ён абмяркоўваў, яна звязаная з тым, што знову дыктатар беларускі жадае спалучыць інтарэсы свае з інтарэсамі Пуціна, паказаць, што мы ў адной лодцы, давайце не цісніце на мяне, будзем бараніцца супольна, сумесна ад захаду, аб'яднаем высілкі. І якраз такі вось гэтае пытанне звязанае з жаданнем Лукашенка забаўтаць тыя патрабаванні саступак, інтэграцыі ці вайсковай базы, якія высоўвае са свайго боку Расія. І вось што цікава, ён укідвае вось гэтую рыторыку ў расійскую прастору праз дзяржсакратара супольнай дзяржавы саюзнай, Рапоту. Я тут вось зараз падумаў, чаму Медведзеў і чаму зараз менавіта фігура Медведзева выходзіць на першы план менавіта ў пытаннях бяспекі і пытаннях Беларусі. Тут два варыянты. Альбо Медведзеў можа застаць наступным дзяржсекратаром саюзнай дзяржавы, што вельмі будзе непрыемна для Лукашенка, бо гэта будзе працяг ціску інтэграцыйнага на Беларусь, альбо Медведзева рыхтуюць на пасаду менавіта прэзідэнта саюзнай дзяржавы. І я думаю, што менавіта постаць Медведзева ў гэтых пытаннях будзе ключовай. Павел, апошняе пытанне, твой прагноз на вырашэнне палітычнага крызісу ў Беларусі, бо з'яўляюцца, па-мойму, трохі дзіўнаватыя, нерэальныя заявы, маўляў, ледзь не ў траўні там вернуцца Латушка з Ціханаўскай ў Беларусь. Ці ты верыш такія фантастычныя сцэнары? Як будзе развівацца сітуацыя? Я гляджу па тым, што адбываецца зараз. Зараз палітычны крызіс вырашаецца з пазіцыі Лукашенка тэрорам, абсалютна неабмежаваным, рэпрэсіямі ў дачыненні да ўсіх, хто нейкім чынам актыўна праявіў сябе падчас выступаў у 2020 годзе, і гэты тэрор не спыніцца. Больш таго, на восень, бо таксама, і пра гэта казаў і кіраўнік КДБ беларускага,
улады рыхтуюцца да вясенніх магчымых забастовак і альбо пратэстаў. І вось дзеля таго, каб гэтага не дапусціць, тэрор, чым бліжэй будзе вясна, тым маштабней будзе тэрор. І толькі праз тэрор Лукашенко будзе вырашаць гэтае пытанне. Ён не пойдзе ні на саступкі, ён не пойдзе ні на лібералізацыю, пакуль палітычная прастора татальна не будзе зачышчана. Так лічыць палітолог Павел Вусаў. Павел, вялікі дзякуй за твой каментар. Дякую.